Вітаю ўсіх! Вось і да мяне дайшлі кіндеры з серыі дзіўныя справы. Яшчэ не ведаю, ці буду я збіраць усю калекцыю, але не змагла не набыць парачку. Насамрэч я не глядзела ўсе 4 сезоны, але да выхада 5-га яшчэ ёсць час. Мой любімы персанаж Стыў. А які ваш, пішыце ў каментарах. Гледзячы на ўкладыш, ужо вельмі хачу, каб мне трапіліся Макс, Стыў і Дастын. Круто, што ў серыі ёсць як звычайныя фігуркі, так і іх версіі з адваротнага сусвету. А з першага яйка мне трапіўся Дэмагаргон. Яго ў серыі аж 3 віды. Паглядзім, што ў другім яйке. Ужо бачна, што трапілася Эрыка, малодшая сястра Лукаса. Калекцыя насамрэч вельмі класная, фігуркі дэталізаваныя і зроблены якасна. І паглядзіце на Эрыку, апранутую ува ўсё ружовае. Ведаю, што многія збіраюць калекцыю па кадам. Калі цікава, магу ў наступных відэа таксама іх паказваць.